Каліны гронкі, на дзень мой чырванню кладзеш, свой голас тонкі, голас звонкі мне зноў з надзеяй падаеш. Ніхто з дарог цябе не зверне, не зможа голас заглушыць, тваёй сяўбы узыдзе зерне, жывеш і вечна будзеш жыць. І хоць становіцца нас меней сыноў тваіх дачок, ты сееш будучыню жменей, вядзеш неспынна свой смычок. Твая душа не заржавее, у жытах валошкай прарасце, блакітным колерам надзеі на роднай глебе расцвіце. О, Беларусь, каліны гронкі, тваі не выспелі яшчэ, твой голас мужны, голас звонкі, свабоднай песняй пацячэ.